Пачыналася ўсё з таго, што чарнобыльскі шлях гэта было мерапрыемства прысвечанае выключна Чарнобылю, экалагічным праблемам. Ну і перш за ўсё, канечне, аварыі на Чарнобыльскай АЭС як самай вялікай тэхнагеннай катастрофы не толькі Беларусі, але хіба што і ўсяго свету. Праз некаторы час, на вялікі жаль, гэта стала больш такім рытуальным мерапрыемствам, а вельмі часта і працягам 25 сакавіка, калі розныя фарматы, розныя мерапрыемствы проста блытаюцца ў адзін пратэстны, скажем так, цикл. Я б хацеў, напрыклад, каб тыя, хто памятаюць менавіта пра Чарнобыль, для каго гэта з'яўляецца па-ранейшаму праблемай, каб тыя, хто ўсведамляюць гэта, менавіта рабілі гэта больш як мерапрыемства, якое прысвечана таму, што наступствы Чарнобыля не пераадольваюцца, што Беларусь не проста забылася пра гэтыя праблемы, а актыўна, фактычна спрыяе таму, каб наступствы аварыі забыліся. Перш за ўсё спрыяе праз будаўніцтва ўласнай атамнай электрастанцыі, каб гэта было мерапрыемства менавіта звязана з Чарнобылем, з наступствамі Чарнобыля і з будаўніцтвам атамнай электрастанцыі як фактычна небяспекай пабудовы новага Чарнобыля. Патрэбны актыўны ўдзел людзей і таксама трэба разумець, што масавыя акцыі, вулічныя акцыі гэта толькі невялікая частка агульнай дзейнасці, таму перш за ўсё тут трэба праводзіць звычайную штодзённую дзейнасць па арганізацыі людзей, якіх хвалююць гэтыя праблемы. На вялікі жаль з-за таго, што ў Беларусі людзі жывуць на вельмі нізкім узроўні, людзі проста вельмі часта забываюцца пра нейкія свае глобальныя праблемы, таму што трэба займацца лакальнымі праблемамі выжывання. І важна, каб былі людзі, якія пра гэтыя праблемы нагадваюць, яны іх распрацоўваюць, лабіруюць, каб урад і ўлады ўвогуле пра іх памяталі, штосьці рабілі. І тады 26 красавіка з'яўляецца натуральнай вулічнай акцыяй, якая паказвае і дэманструе тое, што гэтая праблема існуе ў грамадскай свядомасці. Перакідванне адказнасці гэта вельмі дрэнная, скажем, дрэнная гульня. Як бы гэта павінны рабіць палітыкі, гэта павінны рабіць грамадскія дзеячы. Вельмі часта, дарэчы, грамадскія дзеячы становяцца палітыкамі і наадварот. Калі ёсць хваля, палітык можа забрацца на хвалю і як серфінгіст на гэтай хвалі паехаць. Калі хвалі няма, палітыку вельмі цяжка штосьці зрабіць, тым больш у беларускіх умовах, дзе няма выбараў, дакладней выбары ёсць, няма падліку галасоў, няма нейкіх рэальных механізмаў. Тэма Чарнобыля сёння не існуе ў грамадскай свядомасці, яна не стаіць на парадку дня як вельмі важная, істотная тэма. Стварыць гэтую хвалю з чарнобыльскіх праблемаў, пісаць пра гэта, рабіць так, каб людзі ўсведамлялі, знаходзіць канкрэтныя факты. Калі энная колькасць людзей зробіць пазоў да вінаватых у чарнобыльскай аварыі, то з гэтага можна зрабіць таксама вельмі сур'ёзны, скажем так, грамадскае абмеркаванне. Гэта пытанне можна ўзняць троху вышэй на парадак дня, гэтым пытаннем можна зацікавіць сродкі масавай інфармацыі, як беларускія, так і замежныя. Але мы мусім памятаць пра перыяд паўраспада, цэзія, стронцыя і так далей. На жаль, у плутонія ён нашмат больш даўгі. І гэта значыць, што кожныя 20 з нечым гадоў дэ-факта праблема становіцца ў 2 раза менш. І ў 90-х і 2000-х годах у значнай ступені гэтая праблема была замоўчана, у тым ліку значная частка беларускай апазіцыі. То есть значная частка беларускай апазіцыі не магла працаваць ва ўмовах, ці скажем, я ввогуле не люблю пытанні выбару. А што больш важнае, гэтае ці гэта? Што больш важнае, чарнобыльская катастрофа і ліквідацыя наступстваў ці пытання незалежнасці Беларусі? Важна ўсё ў комплексе. Важна і адно, і другое, і ёсць яшчэ вельмі сур'ёзныя значныя праблемы, бо ясна, што калі ў Беларусі мы не ліквідуем тую беднасць, той узровень беднасці, які сёння ёсць, у нас проста не застанецца тут людзей. Вельмі істотна зрабіць так, каб людзі разумелі важнасць розных праблем. І вяртаемся да таго, што 26 красавіка гэта дзень, калі прыходзяць тыя, для каго пытанне Чарнобыля важнае, прыходзяць тыя, хто разумее, усведамляе і гатовы працаваць для таго, каб уздымаць гэта пытанне сярод грамадства. Я не вельмі веру колькасным метадам в беларускай сацыялогіі, агульна в сацыялогіі я веру, але у беларускай сацыялогіі я думаю, што ёсць праблема большай апатыі людзей, большай таго, што людзі не гатовыя самі актыўна укладацца сёння, скажем, актыўна ангажавацца сёння ў вырашэнне пэўных праблемаў. Гэта не значыць, што яны не будуць гатовы гэта рабіць заўтра. Наша з вами задача
вяртаемся не толькі палітыкаў, бо все вельмі лёгка спіхнуць. Вот палітыкі гэта іх адказнасць, гэта іх задача. Не, адказнасць нас, кожнага з нас, як чалавека, які ўсведамляе значнасць гэтай праблемы, зрабіць так, каб максімальная колькасць людзей заангажавалася і далучылася не толькі і не столькі да чарнобыльскага шляху, што безумоўна таксама і да чарнобыльскага шляху, колькі да штодзённай працы па пастаноўцы гэтых праблемаў, па іх вырашэнні. Я сидел у себе у кватэры, мне вельмі хацелася взять мяч и ісці во двор гуляться в футбол, а моя маці мне забараніла. Моя маці працавала в Акадэміі навук. У Акадэміі навук, як вы ведаеце, быў адзін з інстытутаў у Соснах ядерных даследаванняў. У іх, безумоўна, былі дазіметры. Яны, безумоўна, ведалі, што адбываюцца, яны бачылі павышаны фон. Мне вельмі хацелася гуляць на вуліцы, я бачыў всіх сваіх сяброў, суседскіх дзяцей, якія там гуляюцца, а мяне маці заперла і сказала, што ты не пойдзеш, што гэтыя дні ты сядзіш дома. Памятаю, як мои бацькі абураліся дома, калі на першамайскія дэманстрацыі камуністы выгналі дзяцей і ў Гомлі, і ў Брагіне, і ў Мазыры, і ў Нароўлі, там, і ва ўсіх самых пацярпелых рэгіёнах. Моя маці регулярно ездила в Чарнобыльскую зону, брала кроў у дзяцей, рабіла гэтыя, пасля адсочвала, дзе яны далей жывуць, каб рабіць параўнанні з нейкімі пробамі далейшымі, што адбывалася. Яна ўвогуле адзіная ў Беларусі займалася генетыкай чалавека. На момант выбуха аварыі яна адзіная, хто займаўся генетыкай чалавека, вся рэшта інстытута займалася там, хто свіннямі, хто дразофіламі, хто там каровамі, хто кім, хто чым. І таму, як бы, в першыя ж дні яна, падпісваючы кіпу дакументаў аб неразгалошванні, яна была накіравана на, то есть было дадзена вышэйшая згода на даследаванне гэтай тэмы. Я ў гэтай тэме рос і жыў штодня шмат-шмат гадоў, таму для мяне ўвогуле пытанняў пра значнасць і важнасць там аварыі на Чарнобыльскай АЭС і пра тое, што гэта пытанне адно з першапланавых, для мяне ніколі не паставала. Мы адсочвалі, каб згушчонае малако было глыбоцкае, а не рагачоўскае. Безумоўна, мы ніколі не набывалі малочныя прадукты з там тэрыторый набліжаных або з тэрыторый саміх забруджаных тэрыторый. Мы перастрахоўваліся і адсочвалі. І я абсалютна ўпэўнены, што сярод усіх беларусаў, якія маглі пацярпець ад наступства аварыі на Чарнобыльскай АЭС, моя сям'я знаходзіцца, можа быць, в 10% самых бяспечных, тых, хто разумеў і для каго гэта пытанне было зразумелае. Перастрахавацца цалкам у Беларусі, што ты не будзеш атрымліваць ежу з радыенуклідамі, немагчыма. Але наколькі гэта было магчыма, наколькі гэта сёння магчыма, я і для сябе, і для сваіх дзетак перастрахоўваюся.